Вітаю спадарства, у эфіры «Аб'ектыў», самыя апошнія навіны гэтай серады з Беларусі і свету. З вами Віталь Бабін, і на пачатак коротка пра галоўнае. Абяцалі па $500, не дацягнулі нават да 500 рублёў. Прадпрыемствам з такой выдатнасцю працы няма месца ў эканоміцы страны. Шчодры падарунак Депардьё ад Лукашэнкі. Прыхаваная форма коррупции, это такая прихованная форма умацавання залежнасці тых ці іншых людзей менавіта ад Лукашэнкі і нічога больш. Таму тут законам нават і не пахне. З цэнтру горадні могуць знікнуць электрасамакаты на пракат. Пару раз были случаи, что мы чуть не попали под машина такая. Пока не стукают в спину, не мешает. Вот как стукнет, тогда начнет мешать. Думаеце, заробак $500 амаль недасяжная рыса? Працоўнікі амаль 600 прадпрыемстваў з дзяржаўнай доляй уласнасці не зарабляюць і 500 рублёў на месяц, паведаміў віцэ-прэм'ер Александр Турчин. Аднак запэўніў, пытанне вырашальнае. Разбіралася Юлія Тяльпук. За паказнік сярэдняга заробку ў $500 Лукашенко здзірае шкуры з чыноўнікаў ужо 11 гадоў. Откопайте, найдите, что угодно, но $500 должно быть выполнено. У 2015-м стаўка ўздымалася да $1000. Летась пераразлічылася ў 1000 рублёў, што ў эквіваленце вярнула нас да тых жа $500. Але спачатку трэба дайсці да 500 рублёў. Заробак працаўнікоў шостай часткі дзяржпрадпрыемстваў да гэтай сумы не дацягвае, прызнаў віцэ-прэм'ер Александр Турчин. Мы будем прымаць усе захады, каб гэтыя прадпрыемствы выйшлі на нармальны ўзровень заработнай платы. Апроч тых 600 маем 28 дзяржарганізацый у рабочым, якіх не налічваюць і 400 рублёў за месяц. На пачатку года іх было ў 10 разоў больш, абнадзейвае віцэ-прэм'ер. Да прыкладу, берасцейцы падвышак не адчулі. Везде Лукашенко по городам дал хорошие зарплаты, а только на Брест всегда низкая. Почему так? Кто хочет работать, тот работает и получает заработную плату и живет прилично. Мне хватало, я работала, мне хватало. Пока люди сами не начнут требовать, никто зарплату вам не подает. Никакими указами, приказами, это все бессмысленный разговор. Заробкі маюць павышацца за кошт росту вытворчасці працы, наказваў напярэдадні Александр Лукашенко. Як жа гэта зрабіць, калі 2/3 айчынных прадпрыемстваў стратныя ці нерэнтабельныя? Вот такая кансервацыя старых прадпрыемстваў шляхам падтрымкі і напампавання грошамі падаткаплацельшчыкаў, гэта проста марнаванне грошаў. Таму замест таго, каб размаўляць з нейкімі чыноўнікамі, трэба проста вырашыць раз назаўсёды. Пасля 25 гадоў прадпрыемствам з такой выдатнасцю працы няма месца ў эканоміцы страны. План прыватызацыі эксперт сёлета абмяркоўваў з кіраўніком краіны, атрымаў адказ. Жди революции. Я знаю, как делили собственность. Я знаю, как за сутки решали. Да, в Беларуси так, что ты кусок земли без президента не получишь. А таму наперад без структурных рэформаў. Нідзе вакол нас і больш паспяховых, менш паспяховых краінах ніхто ніколі не ставіць на мэце, што там трэба нейкі заробак $500, $1000. Гэта задача працадаўцаў, гэта задача працоўных, якія павінны быць арганізаваны ў прафсаюзы, каб адстойваць свае правы. Урад і Мінпрацы ў дуэце будуць ісці старым шляхам. Да канца года абяцаюць выцягнуць слабейшых за планку 500 рублёў. Юлія Тяльпук, Белсат. 840 мільёнаў рублёў. Менавіта столькі, паводле першага віцэ-прэм'ера Александра Турчына, каштавалі Беларусі еўрапейскія гульні. А вось эфект ад правядзення спартовага свята, паводле чыноўніка, можна будзе ацаніць толькі на пачатку наступнага года. Турчин удакладніў, што бюджэтных сродкаў з гэтай сумы толькі 240 мільёнаў рублёў. Астатнія 600 мільёнаў – гэта інвестыцыі, банкаўскія крэдыты і спонсарская дапамога. Раней міністр фінансаў Максім Ермалович паведамляў, што ўсяго на еўрапейскія гульні выдаткавалі 540 мільёнаў рублёў, бюджэтных за якіх 266 мільёнаў. А яшчэ да правядзення гульняў 2,5 гады таму Лукашенко заявіў, што спаборніцтвы будуць каштаваць прыкладна $50 мільёнаў. Гэта слёзы для краіны, казаў тады кіраўнік Беларусі.
Жерар Депардье атрымаў ад Александра Лукашэнкі надзел зямлі на Менскім моры за льготны кошт амаль бясплатна. Ці будзе французскі актор будавацца і жыць у элітным катэджным комплексе побач са славутымі спартоўцамі, пакуль невядома. Але інфармацыя ўжо выклікала абурэнне грамадзянаў Беларусі, бо набыць свой кавалак зямлі побач са сталіцай недасяжная мара для большасці. Ярослаў Стешак распавядзе падрабязнасці. Вёска Лапаравічы сапраўды дарагое месца. Да Менску ехаць 10-15 хвілінаў, навокал прырода і сучасныя катэджы. Тут на вуліцы Спартовай з'явіўся новы землеўласнік, актор Жерар Депардье, грамадзянін Расіі французскага паходжання. Як высветліў партал Тутбай, у панядзелак у Папернянскім сельсавеце мясцовыя ўлады падпісалі з Жерарам Депардье дамову арэнды ўчастку 15 сотак для будаўніцтва дому. Арэнда на 99 гадоў за смешныя грошы – 133 рублі за год. Калі б у Депардье была патрэба ў нерухомасці ў Мінску, для Мінска, мне здаецца, ён бы мог знайсці грошы. Такія ўчасткі адназначна павінны выстаўляцца на аукцыён. Я думаю, што пустая земля там каштавала б недзе 100, 200, 300 тысяч доляраў. Жерар Депардье будзе суседкам біятланісткі Дар'і Домрачавай, вядомых футбалістаў, у тым ліку паўабаронцы нацыянальнай зборнай Александра Глеба. Як прыгадвае Ягор Марціновіч, Глеб набыў у Лапаравічах гатовы дом з надзелам за 750 тысяч долараў. А Депардье атрымаў зямлю за бясцэнак паводле асабістага загаду Александра Лукашэнкі. Калі ён будзе ўкладваць грошы ў беларускую эканоміку, то добра. Коли нет, то нет. Человек, который укрывается от уплаты налогов в родной стране, приезжает в чужую страну, ему еще выдают что-то. Белорусскому народу ничего не выделяют, а почему каким-то знаменитостям выделяют? Не знаю, что он заслужил у нас в Беларуси, чем он заслужил такой почет и такую, в общем-то, привилегию. Депардье займеў расійскі пашпарт, калі на радзіме яго абвінавацілі ва ўхіленні ад падаткаў. Пра жаданне жыць у беларускай вёсцы сярод земляробаў ён абвесціў 4 гады таму, калі касіў траву з Лукашэнкам у Астрашыцкім гарадку. Уладальнік гандлёвых марак, вінаграднікаў і рэстаранаў не раз хваліў кіраўніка Беларусі, у тым ліку за так званы падатак на дармаедства. Беларусь нагадвае мне маленькую Швейцарыю. Я бачу тут фермы, засеяныя палі, прыгожыя дамы ў аграгарадку. Прэстыжней за Лапаравічы толькі пасёлак Дразды побач з рэзідэнцыяй Лукашэнкі. Мы ў нашай Неве вядзем спіс усіх прадстаўнікоў эліты, хто атрымліваў бясплатныя надзелы ад дзяржавы. У нашым спісе ўжо каля 115 чалавек. Большасць з іх это чыноўнікі, там, не ведаю, Ермошына, там яшчэ хтосьці. Ёсць некалькі бізнесменаў, ёсць некалькі прадстаўнікоў, назовем так, творчай інтэлігенцыі. Усіх іх аб'ядноўвае лаяльнасць да ўладаў. Александр Лукашенко для своих людей, для своего отношения робить фактично увел этот институт приватной уласности за кошт остатних податкоплательщиков. Я уже сказал, что это ничто іншае, як прикрытая коррупция. Час ад часу прыхільнікі моцнай дзяржавы выстаўляюць атрыманыя маёнткі на продаж. Кошт ад 300 до 700 тысяч долараў. Ярослаў Стешык, Белсат. Стрыманая рэакцыя з Масквы. Унутранаю справай Менску назваў Крэмль паездку ў Беларусь да рацыі прэзідэнта США ў пытаннях нацыянальнай бяспекі Джона Болтона. Гэта візіт на рабочым узроўні, падкрэсліў прэс-сакратар Владимира Путина Дмітрый Пяскоў. Пра тое, што Джон Болтон збіраецца прыехаць у Менск са спасылкаю на свае крыніцы ў амерыканскім урадзе паведаміў часопіс Foreign Policy. Пазней гэтую інфармацыю пацвердзілі ў адміністрацыі Лукашэнкі. Там паінфармавалі, што Болтон прыедзе ў Менск не раней за 29 жніўня. Беларусь не адзіная краіна рэгіёну, куды накіраваўся дарацца амерыканскага прэзідэнта. Напярэдадні ён прыбыў ва ўкраіну, а потым, апроч Беларусі, плануе наведаць Малдову. Міліцыянты фальсіфікуюць наркатычныя справы дзеля паляпшэння паказнікаў уласнай працы. Эстафету крытыкі сілавікоў ад Александра Лукашэнкі перахапіў генеральны пракурор Александр Канюк. У якасці прыкладу ён згадаў экс-кіраўніка аддзелу наркакантролю ленінскага РУ Магілёва, які правакаваў грамадзянаў набываць і ўжываць наркотыкі, каб потым затрымліваць іх і прыцягваць да крымінальнай адказнасці.
Александр Канюк прызнаў, што шматлікія праблемныя пытанні ў працы праваахоўнікаў не развязваюцца гадамі, а аператыўна-пошукавая дзейнасць вядзецца паводле старых шаблонаў. Тыдзень таму на нарадзе ў пытаннях якасці працы праваахоўнікаў з рэзкай крытыкай на адрас сілавікоў выступіў кіраўнік краіны. Сярод іншага ён заявіў, што замест планавай барацьбы з наркагандлем міліцыя затрымлівае гэтак званых закладчыкаў і спажыўцоў. Некаторым з іх, кажа Лукашенко, наркотыкі адмыслова падкідаюць самі міліцыянты. У Менску развіталіся з Пятром Васючэнкам, выбітным пісьменнікам, літаратуразнаўцам, навукоўцам і выкладчыкам. Ён раптоўна пайшоў з жыцця, не паспеўшы завяршыць шэраг планаў і задумаў. Аднак пакінуў нам багатую спадчыну і зрабіў важкі ўнёсак у развіццё беларускай мовы і літаратуры. Галіна Абакунчык. Пісьменнік, крытык, літаратуразнаўца, выкладчык, драматург, эсеіст. Пятро Васючэнка пайшоў у вечнасць на 61-м годзе жыцця. Развітацца з адданым рупліўцам на ніве беларушчыны прыйшлі дзесяткі прыхільнікаў яго шматбаковага таленту. Сярод многіх прамоўцаў падчас развітання былі літаратурныя калегі і землякі Пятра Васючэнкі, ураджэнцы Полацка. Ён сапраўды быў надзелены полацкім менталітэтам, і адна з самых яскравых рысаў, якая адрознівае палачан ад іншых беларусаў, мне здаецца, это такая большая, глыбейшая вера ў дзівосы, ў метафізіку, ў чарадзейства. І гэтая рыса вельмі яскрава праявілася ў творчасці Петра Васючэнкі. Рудыраванаму юнаку ў акулярах Пятру Васючэнку, як узгадваюць ягоныя калегі, са студэнцкіх гадоў прарочылі будучыню навукоўца. Так і сталася. Кандыдат філалагічных навук, навуковы супрацоўнік акадэмічнага інстытуту літаратуры. Ён 22 гады ўзначальваў кафедру беларускай літаратуры і мовы лінгвістычнага універсітэту. Я вельмі доўга падбірала сабе замену. І было много, у меня есть шмат фотографий, там столькі людзей таленавітых. І я выбрала Петра Васильевича. Таму што гэта чалавек быў незвычайны. Найбольшую вядомасць, пашану і любоў Пятро Васючэнка атрымаў у асяродку беларускай літаратурнай творчай грамадскасці. Сябар Рады Саюзу беларускіх пісьменнікаў стаў таксама аўтарам шэрагу літаратурных і драматургічных твораў, якія былі перакладзеныя на іншыя мовы свету. А яшчэ увасобленыя ў пастаноўках на сцэнах беларускіх тэатраў. І ў іншы свет Пятро Васючэнка пайшоў, забраўшы з сабой незрэалізаваныя задумы і планы, кажуць паплечнікі. Быў працяг, зусім недавно выйшла чарговая кніга. І я ведаю, што былі ў задуме новыя кнігі, але, на жаль, гэтым задумам ужо не здзейсніцца. Вельмі шкада, што не стала такога цудоўнага сябра, такога выдатнага, выбітнага навукоўца, літаратуразнаўца і празаіка. І вельмі шкада, што мы з ім больш ужо не пабачымся. З Пятром Васючэнкам развіталіся падгукі дуды і пад чырвона-белым сцягам. Галіна Абакунчык, Белсат. Трагічнае здарэнне ў расійскім Новасібірску. 3 асобы загінулі, яшчэ адзін чалавек моцна пацярпеў. Абрынулася сцяна двухпавярховага будынку. 12 часов 20 минут местного времени поступило сообщение об обрушении стены реконструируемого здания. Под завалами находится бригада, которая выполняла эти работы. На настоящий момент производится разборка завалов. Усяго на месцы здарэння працавалі 8 асобаў. Паводле Міністэрства надзвычайных справаў сцяна з бетонных блокаў, абкладзеных цэглай, абрынулася ў катлаван. Агульная плошча завалаў склала 350-400 квадратных метраў. Помпавую станцыю ў Новасібірску збудавалі каля 50 гадоў таму. Як паведамляе мэрыя гораду, пры рэканструкцыі адбылося спаўзанне грунту, пра што сцяна і абрынулася. Па дадзеным факце распачалі крымінальную справу. Электрасамакаты, сегвей. Яшчэ нядаўна ніхто пра іх і не чуў. А сёння яны актыўна займаюць месца на вуліцах нашых гарадоў. Адбываюцца і непрыемныя сітуацыі, калі электрагэджэты наязджаюць на пешаходаў ці сутыкаюцца паміж сабою. Дзе размяшчаць кропкі пракату такога транспарту? У цэнтры гораду, дзе шмат людзей, ці на ўскрайку? Ірына Дарафійчук.
Пакатацца і нікога не збіць пры гэтым. Сервіс арэнды сегвеяў, электрасамакатаў ды іншых электрычных сродкаў перасоўвання ў горадні актыўна развіваецца ўжо другі год. Большасць пунктаў пракату размешчаная ў цэнтры горада, у раёне плошчы Савецкай у пешаходнай зоне. Пару раз были случаи, что мы чуть не попали под машину такая вот. Да, мешают. У нас вот маленькие дети, и страшно. Ну, потому что сбить могут просто-запросто. Пока не стукают в спину, не мешает. Вот как стукнет, тогда начнет мешать. Апошнім часам выпадкаў траўмавання пешаходаў арендаванымі электрагэджэтамі пабольшала. Паводле парталу Гродна Лайф, толькі цягам тыдня 3 збітых гарадзенцаў звярнуліся па медычную дапамогу. Таму з Савецкай плошчы прыбралі вялікія электрасамакаты і электракарты. Мы решили вопрос таким способом с городскими властями. То есть конкретного запрета на это нет, но по обоюдному согласию мы решили убрать. Але гарадзенскія актывісты Яўген Філімонаў і Дмітрий Бандарчук лічаць, што простым прыбіраннем праблема не вырашаецца і прапаноўваюць перанесці пункты арэнды электрасамакатаў і сегвеяў з цэнтру гораду на іншы бок Нёману, на вуліцу Лева-Набярэжную. Здесь, на этой площадке, во-первых, удобно было бы разместить и какой-то центр, где люди могли бы научиться нормально ездить, научиться нормально объезжать какие-то препятствия. Вот. Ну и в целом эту площадку я видел бы для дальнейшего какого-то развития, как зоны туристической, зоны развития развлекательной. Прокатчики электротранспорту покидать центр города не хочут. Людей там нету, и нам тоже это не будет интересно. Если будет с какой-то стороны это развиваться, да, можно посмотреть, но проходимость там небольшая. Актывісты ж прапаноўваюць развіваць гэтую пляцоўку комплексна, не проста перанесці пракат самакатаў, але стварыць тут месца для правядзення масавых імпрэзаў для Кастрычніцкага раёну горадні. Гарадзенцы да ідэі перанесці пракат з цэнтру гораду ставяцца по-рознаму. Это то, что надо. Это решило бы вопрос. Очень хорошо. Проблема не в этом, чтобы их все перенести, а вот именно их надо немножко, эти точки в разные места поставить. Неплохо. А живет, да, потому что она сейчас в загоне. Да, сейчас такая темная и там. Ой, да дайте вы здесь людям покататься. Ну, хотят они здесь кататься. Здесь город живет. Ну, давайте уже не злиться друг на друга. Электрагэджэты актыўна займаюць месца на гарадскіх вуліцах, і ўпарадкаванне руху патрабуе комплекснага падыходу. Тут патрэбныя і змены ў правілах дарожнага руху, якія на пачатку жніўня анансавала ДАІ, і іншая арганізацыя гарадской прасторы і выпрацоўванне культуры паводзінаў пешаходаў і аматараў электратранспарту. Ірына Дарафейчук, Белсат. Александр Лукашенко шкадуе, што ў Іўі беларусы, зладзіўшы бойку таматамі, нішчаць іх, пераймаючы досвед іспанцаў. Аднак, як бы там ні было, часам памідоры вартыя відовішча. Толькі паглядзіце, як прайшла найбуйнейшая ў свеце бітва таматамі ў Бунёле. Без каментара. Гэта былі ўсе навіны на сёння. Больш інфармацыі шукайце на нашай інтэрнэт-старонцы belsat.eu. Наперадзе прагноз надвор'я. Я ж з вамі развітваюся. Усяго найлепшага.